Улады працягваюць абмяжоўваць доступ беларусаў да інфармацыі. Сёння заблакавалі 3 сайты: беларускі партызан, freesme.by і магілёўскі рэсурс 6tv.by. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у студыі працуе Анастасія Русецкая. Пачынаем аб'ектыў і сёння ў выданні. Інфляцыя выходзіць пад кантролю і б'е рэкорды. Нацбанк можа зазнаць паразу ў змаганні. Пришли к тем инструментам, которые очень не хотели использовать. Это повышение процентных ставок, снятие потолков с процентных ставок в банковских депозитах. У Польшчы на запыт афіцыйнага Менску затрымалі беларуса, які з'ехаў з радзімы пасля пратэстаў. Мы сделали официальный запрос в полицию Пясечного, Варшавского округа и Министерство внутренних дел Польши, чтобы разобраться в этой ситуации. Аперацыя «Новая баравая» Байпол абнародаваў чарговыя факты злоўжывання паўнамоцтвамі з боку сілавікоў. Это как раз работа, конкуренция между подразделениями, среди которых виден моральный облик этих сотрудников ГУБОПИК. Их, как мы видим, уже никто не уважает, даже свои коллеги из других подразделений, потому что они работу не делают, а получают все награды. Паводле крыніцаў нашай Нівы, яшчэ на мінулым тыдні Deutsche Bank, асноўны банк-карэспандэнт беларускіх дзяржаўных банкаў, закрыў рахункі ў валюце Беларусбанку, Белаграпрамбанку і Белінвестбанку. Аналагічным чынам павялі сябе і іншыя замежныя банкі. Зрэшты, непрывабнымі беларускія фінансавыя арганізацыі робяцца не толькі праз заходнія санкцыі. Высокая інфляцыя і ўсё горшыя інфляцыйныя чаканні. У матэрыяле Валеры Руселіка. Інфляцыя зноўку б'е рэкорды. За год беларускі рубель абясцэніўся амаль на 10%. Пры гэтым антырэкорд, айчынная эканоміка не толькі дэманструе ўжо другі месяц запар, падкрэслівае Еўразійскі банк развіцця, але і мае дэманстраваць і надалей. Інфляцыя ў Беларусі ў жніўні склала 9,8%, як і ў ліпені. Рост цэн падтрымліваюць павышаныя інфляцыйныя чаканні, глобальныя затрымкі паставак, рост коштаў на харчаванне і сыравіну на сусветным рынку. Зніжэнне ўраджаю збожжа на 19% па стане на 10 верасня можа стаць дадатковым інфляцыйным фактарам да канца года. У выніку мы чакаем захавання гадавой інфляцыі каля бягучага ўзроўню аж да лістапада ўключна. Пры гэтым інфляцыйныя чаканні таксама не стаяць на месцы. Замест планаваных у студзені 5% інфляцыі за год, Нацбанк ужо двойчы пагаршае ўласныя прагнозы і ўжо ў ліпені заявіў пра чаканыя 9% інфляцыі да канца года. Гэткім чынам, паводле эканаміста Сергея Чалага, Нацбанк літаральна распісваецца ў тым, што спазняецца ў змаганні з інфляцыяй, якая можа вось-вось выйсці з-пад кантролю. Они пришли к тем инструментам, которые очень не хотели использовать. Это повышение процентных ставок, снятие потолков с процентных ставок в банковских депозитах, потому что, в общем, Нацбанк много лет боролся с тем, чтобы вот этих циклов не было. Пры гэтым слабы ўраджай збожжа далёка не адзіны інфляцыйны фактар, які пагражае беларускай эканоміцы. Эксперты Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК падлічылі, што страты ад заходніх санкцыяў, выкліканых фальсіфікацыяй выбараў рэжымам Лукашэнкі і наступнымі рэпрэсіямі супраць грамадства, могуць скласці да 10% валавога ўнутранага прадукту нашей краіны. И цыраваць гэтыя дзіры ў бюджэце няма чым. Представить себе, что какая-то другая отрасль вдруг очень быстро в течение года возникнет на ровном месте, вырастет достаточно серьезно и заменит нефтепереработку и калий, вряд ли это произойдет. Калі ж нейкім цудам ситуация не полепшится, то инфляцыйныя чаканні пагражаюць ператварыцца ў доўгатэрміновыя, тлумачыць эканаміст Чалы. Это очень опасная штука в том смысле, что дальше начинает работать просто вот эта вот ментальная индексация. То есть как бы все контракты и так далее будут постепенно, с учетом того, что ты получишь деньги там не сразу, значит, ты заранее будешь закладывать этот рост цен. То есть бороться с этим будет очень тяжело. Да і шляхоў змагання, тлумачыць акадэмічны дырэктар Цэнтру БЭРОК Кацярына Барнукова, літаральна два. Альбо шукаць, як абысці санкцыі, альбо клянчыць кампенсацыю ў Расіі у выглядзе новых крэдытаў. То бок капаць эканамічную яміну для краіны яшчэ глыбей. Валер Руселік, Белсат.
Зранку медыйную прастору Беларусі ўзарвала нечаканая навіна. У Польшчы затрымалі беларуса, які з'ехаў з краіны пасля пратэстаў. Запыт у Інтэрпол зрабіў афіцыйны Менск. Ноч Макары Малахоўскі, так завуць маладзёна, правёў у паліцыі. Дзень у варшаўскай пракуратуры. У выніку ўвечары яго адпусцілі. Як развіваліся падзеі, Надзея Бельская. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Першыя хвіліны вызвалення Макарыя Малахоўскага, за лёсам якога сённяшняй раніцы сачылі беларусы ўсяго свету. Это очень плохая ситуация, я не ожидал, что это может произойти здесь, в Польше. Хорошо, что все хорошо закончилось. Ну как, еще не закончилось. Адвокат говорит, что Беларусь будет присылать еще запросы, скорее всего будет суд, где будут решать, выдавать меня или нет. Я должен быть всегда на связи и постоянно передавать сведения о своем место жительства. Я не представляю ситуацию, чтобы меня отправили туда, в Беларусь. Это сразу на 10 лет меня посадят и все. За дзвярыма варшаўскай акруговай пракуратуры маладзён правёў паўдня. Учора яго затрымала паліцыя гораду Пясэчна на запыт афіцыйнага Менску у Інтэрпол. Не было ни стука, ничего. То есть они начали подниматься сразу и сказали, что поступили жалобы на нас от соседей из-за того, что у нас громко играет музыка. Хотя у нас на тот момент даже никакие видео не воспроизводились на ноутбуке. То есть я готовила ужин, а ребята разговаривали. У Макарыя забрали документы и надели на яго кайданкі. Ночью ён правёў у мясцовай паліцыі. Раніцаю, калі яго везлі ў Варшаву, справай Макарыя ужо займаўся фонд «Беларускі дом» у Варшаве. Сейчас мы предприняли активные действия, чтобы как можно быстрее освободить Макарова. Мы сделали официальный запрос в полицию Пясэчна, Варшавского округа и Министерство внутренних дел Польши, чтобы разобраться в этой ситуации. Неўзабаве з'явілася рэакцыя і міністра ўнутраных справаў Польшчы. У сваім туітары ён нагадаў, трэба змяняць правілы супрацы з беларускім рэжымам. Учорашні арышт грамадзяніна Беларусі ў Пясэчне вынік чарговай спробы палітычнага выкарыстання чырвонай ноты Інтэрполу. На гэты раз беларускім рэжымам. Ужо ў ліпені звярнуўся да кіраўніцтва Інтэрполу і указаў на неабходнасць зменаў. На радзіме Макарыя чакала б турма. Падчас свайго затрымання на пачатку мінулага жніўня на ўласным аўце ён аб'язджаў сілавікоў. Беларускія спецслужбы расцанілі гэта як гвалт або пагрозу гвалту. Над імі 364 крымінальны артыкул. Лёс маладзёна быў у руках польскага правасуддзя. Польскія суды яны заўжды прыхільна ставіліся да палітычных справаў і ніколі ніводзін палітычны актывіст ці журналіст ці актывіст апазіцыі ці грамадскі дзеяч не быў дэпартаваны з Рэспублікі Польшча в рукі рэжыму Лукашенка. У Польшчы Юлія з Макарыем жывуць паводле гуманітарных візаў. Усяго ж з мінулага ліпеня Варшава выдала звыш за 12 тысячаў такіх дакументаў грамадзянам Беларусі. Тэарэтычна ў базе Інтэрполу можа апынуцца кожны з іх, але спраўдзіць гэта ніяк немагчыма, кажуць у Народным антыкрызісным управлении. Если белорусская сторона будет постоянно давать в Интерпол в международный розыск сведения о каких-то людях, которые постоянно будут оцениваться правоохранительными судебными органами как не представляющие никакой общественной опасности, ну, в конце концов, это будут в итоге относиться к этим заявлениям как, не знаю, к письмам от Хамаса или Талибана. Але бываюць гісторыі з іншым фіналам, як прыклад справа байца ММА Алексея Кудзіна. У Беларусі на яго завялі крымінальную справу нібыта за ўдзел у пратэстах. Афіцыйнаму Менску яго выдала Масква. Цяпер ён чакае этапу ў Жодзінскім СІЗА. Жонка Алексея, якая была з ім на спатканні ўжо тройчы, распавяла пра ягоны стан. Позитивно настроен. Он принимает это как определенный этап жизни, который нужно пройти. Ничего с этим не поделаешь, убиваться нету смысла. У белгарадскім СІЗА Рассіі апеляцыі чакае грамадзянін Беларусі Вадзім Дубойскі. 9 верасня расійскі суд прыняў рашэнне аб ягонай экстрадыцыі. Надзея Бельская, Белсат. Аб'яднанне былых сілавікоў «Байпол» супольна з кіберпартызанамі абнародавала новыя запісы тэлефонных размоваў. У іх цяперашнія сілавікі абмяркоўваюць, як фальсіфікаваць адміністратыўныя справы супраць пратэстоўцаў, а таксама скардзяцца, што чорную працу робяць раўсы, а ўсю славу забірае сабе губазік. Падрабязней пра новае расследаванне у матэрыяле Ірыны Карніенкі. Потому что команда прогоняет их через ИВС.
Супрацоўнік губазіку піша фіктыўны рапарт. Следчы камітэт выносіць пастанову аб правядзенні ператрусу. Пракурор санкцыянуе. Паводле такой схемы сілавікі атрымлівалі дазвол ламаць дзверы ў кватэрах іншадумцаў. По БЧБ символик, я курсу объяснял, как делать. Желательно, чтобы эти люди, если они представляют для нас БЧБшный этот интерес, желательно, чтобы они заехали на ИВС отдохнуть. То есть, соответственно, если по символике 23-34, группы проинструктировать, никому ничего не прощаем. Больше постучали в дверь, дверь не открывает, это неповиновение. Там что-то пырхнуло, что-то не захотел пропустить в комнату, неповиновение. Такім чынам сілавікі прыйшлі да жыхаркі Менску Крысціны. У межах ператрусу у яе забралі сімволіку і тэхніку, а саму дзяўчыну пакаралі арыштам. Провели обыск, завезли сначала в РОВД в Советское, а потом завезли на Крестин. То есть в общей сложности 3 суток я там пробыла, а потом меня отпустили, вручив мне бумажку о том, что на меня заведено уголовное дело, что я подозреваемая. Ідэйным кіраўніком карных аперацыяў супраць мірных жыхароў мікрараёну Новая Баравая і гораду Дзяржынск байпол называе намесніка начальніка крымінальнай міліцыі МУС Менаблвыканкаму Ігора Качалава. Ён жа сачыў, каб у ІЧУ да палітычных падсаджвалі свайго чалавека, а пасля вербавалі. И меня интересует, работа по низу, по внутри камеры. Мы его подключили, не подключили, что там у нас под человека? У нас есть человек, сейчас он доработает с убийцей, и мы его пересадим, он в Карелич приехал. Есть человек, который будет с ним работать. Губазік і раусы разам чыняць рэпрэсіі супраць мірных грамадзянаў Беларусі. Але паміж структурамі жорсткая канкурэнцыя. Пра гэта сведчыць расследаванне байполу і кіберпартызанаў. По Дзержинску что же сказали? То, что я там 1,5 недели просидел, то, что погасили Дзержинск, а в итоге оказалось, что это только ГУБОП там работал. Работнікі раусаў не толькі запаўняюць усе паперы, а яшчэ і вымушаныя свяціцца ў якасці сведкаў на судах. Яны робяць усю чорную працу, і ім за гэта ані падзякі, ані корцікаў ад Лукашэнкі. Это как раз работа, конкуренция между подразделениями, среди которой виден моральный облик этих сотрудников ГУБОПИК. Их, как мы видим, уже никто не уважает, даже свои коллеги из других подразделений. Потому что они работу не делают, а получают все награды. Я задержан Башаримовым Павлом Викторовичем возле здания суда. На думку Александра Азарова, сённяшнія праваахоўныя органы Беларусі ператварыліся ў сапраўдную злачынную арганізацыю, якая падлягае ліквідацыі і прыцягненню да крымінальнай адказнасці. Маўляў, у Новай Беларусі створаць новую праваахоўную сістэму. Усе злачынствы, якія былі здзейснены на тэрыторыі Беларусі, і те злачынствы, якія зараз здзяйсняюцца, відавочна, што яны будуць пакараныя, і збіраюцца доказы адносна таго, хто гэта здзейсняў, і каб потым гэтых асобаў прыцягнуць да адказнасці. І тэлефонныя запісы ад байпол і кіберпартызанаў якраз могуць быць такімі доказамі. Сёння крымінальныя справы за злачынствы беларускага рэжыму супраць мірных грамадзянаў распачатыя толькі за мяжой у Літве і Польшчы. Існуюць ініцыятывы для адкрыцця аналагічных справаў у Чэхіі і Нямецчыне. Я нарадзіўся тут. Ірына Карніенка, Белсат. У Менскім раёне Шабаны жыхары ўжо другі дзень скардзяцца на якасць вады. Па некалькіх адрасах стаяць цыстэрны з пітной вадою. У Менскім водаканале нам распавялі наступнае. Занимаемся этим вопросом. Целая комиссия расследует, из-за чего пошла внезапно на выходные. И промываем водопроводную сеть. 2 сутки промываем. Одна бочка у меня цистерна стоит на Селицкого 105 ориентировочно, вторая Ротмистрова 34. Вы знаете, она может и через 15 минут вода чистая пойти, а может еще через пару часов. Поэтому тут такого нету, что щелкнул пальцем и все сразу пошло. Раней працаўнікі водаканалу неафіцыйна паведамлялі жыхарам, што раней за сераду чакаць прыдатнай для піцця вады не варта. Роўна год таму ў Берасці маштабная акцыя скончылася карагодам і пазнейшым разгонам пратэстоўцаў вадамётам. Праз 2 дні следчы камітэт распачаў адну з самых буйных палітычных справаў у гісторыі Беларусі. Больш за 100 абвінавачаных, дзясяткі асуджаных. Карагодная справа працягваецца і цяпер.
Год таму тысячи берасцейцаў сабраліся на цэнтральных вуліцах гораду на чарговы пратэст. Падчас акцыі 13 верасня людзі выйшлі на скрыжаванне праспекту Машэрава і бульвару касманаўтаў. Узяліся за рукі і зладзілі карагод. Сілавікі ўпершыню пры разгоне ужылі вадамёт. Мы, берасцейскія журналісты, сталі сведкамі таго, што акцыя была выключна мірнаю, але ў выніку завялі крымінальную справу, якую назвалі карагоднай. Яе фігурантамі сталі сотні беларусаў, у тым ліку і журналісты. На сёння паводле часткі 1 артыкула 342 арганізацыя рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, адсуджана 81 чалавек. Большасць атрымала так званую хімію альбо хатнюю хімію. На сёння абвінавачанне ў карагоднай справе выставілі 108 асобам, але фігурантаў значна болей. Актывіст Андрей Шарэнда асабіста ўзяць удзел у карагодзе не здолеў. За тыдзень да гэтай падзеі яго затрымалі і змясцілі ў берасцейскі ІЧУ. Тым не менш, актывіст стаў сведкам у гэтай справе, а пазней быў вымушаны ўцячы з краіны. Трэба разумець, што гэтая справа, так звана карагодная справа, яна не мае аналагаў у сучаснай гісторыі. Наколькі я разумею, што пра ёй ужо праходзіць некалькі сотняў берасцейцаў. Это значится, что у любого знайомого, якого ты сустрэнеш на вуліцы, ёсць сябры, альбо знаёмыя, альбо суседзі, якія праходзяць менавіта па гэтай справе, альбо сведкам, альбо ўжо падазраваным, альбо нават ужо прысуджаны да нейкага тэрміна зняволення ці тэрміна абмежавання волі. Я ведаю, што калі прыйдзе час, вся гэта гісторыя з этой карагоднай справе уводзе падручнікі гісторыі, а все, хто ўдзельнічаў гэтых падзеяў, будуць сапраўднымі героямі. Пакінуў Беларусі яшчэ адзін берасцеец Віктор Клімус пасля таго, як даведаўся, што яго падазраюць ва ўдзеле ў карагодзе. Калі пачалася карагодная справа, то замест правуснікаў пачалі праходзіць уже СК. Я зразумеў, што на мяне завялі угалоўную справу. Ну і яно каштавала ўрэшце-рэшт таго, што я мусіў з'ехаць уже пасля аператрусу, уже пасля таго, як пачалі актыўна хадзіць і па сваяках, па знаёмых шукаць. Я проста вырашыў, што я альбо рана ці позна ўсё ж такі буду сидзець, альбо трэба з'язджаць. Іншых асудзілі, яны ўжо адбываюць пакаранне, але каля 10 чалавек здолелі ўцячы за мяжу пасля прысуду. Напрыклад, семья Ляшко. Когда мы сейчас на территории Украины находимся, мы знаем, что до сих пор еще ищут людей, привлекают по видео, где-то задерживают новых людей, да, смотрят их телефоны, фотографии у них там выбивают или как они взламывают эти телефоны. То есть где-то есть фотографии с этой даты, и они этих людей опять же привлекают. Праваабаронца Роман Кісляк адзначае, што карагодную справу улады завялі не просто так. У іх было некалькі мэтаў. Власти используют все это для того, чтобы преследовать людей, для того, чтобы их как можно сильнее запугать и не дать возможность в будущем повторению такого выхода людей, чтобы люди не ходили по улицам города, не протестовали, не водили перекресток или площадях хоровод. Так называемые хороводные уголовные дела, которые прошли в Бресте, это пример того, как власть может использовать уголовный кодекс и вообще закон для того, чтобы преследовать тех, кто высказывает свое мнение. Люди просто шли по улице и стали танцевать и водить хороводы на самом перекрестке. Я считаю, что это не есть преступление. Асудзіўшы ўжо амаль 100 чалавек, дзейныя ўлады не збіраюцца спыняцца, а гэта значыць, што ў карагоднай справе кропку ставіць рана. Алесь Ляўчук, Белсат. Беларуская бягуння Крысціна Ціманоўская запатрабавала ад міжнароднага алімпійскага камітэту пажыццёва дыскваліфікаваць галоўнага трэнера нацыянальнай зборнай Беларусі па лёгкай атлетыцы Юрыя Майсевіча, а таксама намесніка старшыні рэспубліканскага цэнтру алімпійскай падрыхтоўкі Артура Шумака, асобаў, якія наўпрост датычныя да ейнага вымушанай эміграцыі пасля скандалу на алімпіядзе. Сваё патрабаванне Крысціна Ціманоўская агучыла ў інтэрв'ю нямецкаму выданню «Вельт ам Зонтак». Падчас алімпіяды ў Токіа Крысціна абурылася ў сваім інстаграме тым, што яе паставілі на эстафету, да якой яна не рыхтавалася, бо спартовыя чыноўнікі наблыталі з допінг-пробамі эстафетніц. У выніку спартоўкі не паехалі на алімпіяду. За адкрытую крытыку прадстаўнікі беларускай дэлегацыі спрабавалі сілаю вывесці Ціманоўскую ў Беларусь. Крысціна ў аэрапорце звярнулася да паліцыі і міжнароднага алімпійскага камітэту па абарону ад ціску. Пасля яна апублікавала аўдыёзапіс, на якім чуваць, як спартовыя функцыянеры пагражаюць Ціманоўскай за ейны допіс у інстаграме. Цяпер атлетка жыве ў Польшчы і збіраецца выступаць на спаборніцтвах за гэтую краіну.
І гэта ўсе навіны ў сённяшнім выданні. Пасля вас чакае праграма «Размова». Пасля 5-го сёлета візіту Александра Лукашэнкі ў Маскву эксперты задаюцца пытаннем, ці ўяўляюць дарожныя мапы рэальную пагрозу незалежнасці Беларусі. Пра гэта акурат у праграме «Размова». Я ж з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.